Геноцид народа Смоленска, або ці ведали вы, што час крывавага потопу на тэрыторыі Великага княства Літоўскага, якога ўхадзіў Смоленск, як аддзельнае воеводства, якая збірала депутатаў, віленскія, варшаўскія сем'і, якая была часцінай Еўропы, дзе хадзілі даже пражскія грашовыя валюты, талеры. Гэта была першая валюта. Ну, справа не ў тым. В час крывавага потопу загінуў Великае княства Літоўскім кожным другі. З 3 мільёнаў насельніцтва стала менш 1,5 мільёна. І калі мы кажам, мы должны зразумець адзінае, што на захадняй Беларусі загінула узнач меней, калі как сумарна на усходняй Беларусі загінуў более 75%. І такое пытанне, а колькі загінула на Смаленшчыне, калі мы аб гэтым кажам? Мы не ведаем гэта, ну, расійскія гісторыкі гэта скрываюць, но мы ведаем, як жидам предлагали либо принять православие, либо быть забитым. Або як планували депортовать с Великого княства Литовского более 300 тысяч белорусов у холопы, або рабов.